Хвала Христу, вітаю усіх. Сьогодні маємо першу неділю Великого посту. На початку дозвольте зачитаю Євангелие, яке припадає на этот день. Євангелие паводле Матвея. У той час дух вивів Єзуса у пустиню, каб дьявол випробував його, і пастив він 40 днів і 40 ночей, і нарешті зголодався. Тоді підійшов до його спокушальник і сказав йому: «Коли ти син Божий, скажи, каб гэты камені стали хлебом». А ён сказал отказ, написано: «Не хлебом одним буде жить чоловік, але кожним словом, що виходить з вуст Божих». Тоді взяв його дьявол у святий город, поставив на версі святині і сказав: «Коли ти син Божий, кинься униз, бо написано: анёлом своим загадай на кон тебе, и на руках понесут тебе. Каб ты часом не спотыкнулся об камень ногою своей». Єзус сказав йому: «Написано так само: не будешь випробовувати Пана Бога твоего». Дьявол знову взяв його на вельми високую гору і показав йому всі владарства світу і славу їх, кажучи: «Все гэта дам тебе, коли упадеш і поклонишься мне». Тоді сказав йому Єзус: «Отойди, сатана, бо написано: Пану Богу твоєму будеш поклоняться, йому одному будеш служити». Тоді дьявол покинув його, і ось анёлы подошли і служили йому. Розпочали ми з вами Великий пост по Пельцової середи. Сьогодні маємо першу неділю Великого поста. І, глядячи на Євангелие, можемо сказати, що час поста, який ми переживаємо, це таким певною ступені уваход у пустиню. Этой пустыней з'являється тишина, этой пустыней з'являються наші молитви, наші постанови, этой пустыней з'являється так само наше навертання. Я би на початку зазначив би, що пост – це, звісно ж, духовные змены, это выканание постанов, это так само удел у пакутніцьких набажэнствах, это так само реколекції, ну і у духовным значенні это все вядзе да навяртання. Здавалося, все цудоўна, добрыя рэчы, правильно робім, але з іншага боку паглядзіце, як же часто шмат чаго нам не удаецца. Як же часто бывае, што чалавек не можа згодна перажыць Великий пост. І адказ у чым? Ну, адказ знаходзім у сённяшнім Євангелії. Прыходзіць сатана, дьявол, прыкладаюць усе намаганні, каб спакусіць чалавека, каб спакусіць кожнага з нас, увесці ў грэх, і каб мы гэтый пост годна не перажылі. Можам прачытаць сённяшняе першае чытанне з кнігі Быцця. Адам і Ева ёсць у раі, прыходзіць сатана і дьявол, бачыць тую Божую любоў, тую еднасць, якую яны маюць з Панам Богам, і стараецца ўсё зрабіць, каб гэтую еднасць разарваць. Ну і бачым гэтае спакушэнне, калі ён спакушаецца Адама і Еву, вось каб толькі адарваць ад Бога. І можам сказаць, што тое ж самае адбываецца падчас паста, які мы перажываем. Сатана будзе прыкладаць усе намаганні, каб нас адарваць ад таго, каб мы этот пост не перажылі ад Бога. Ну, але Бог нас не пакідае, як бачым у сённяшнім Євангелії, сам Єзус паказвае нам, якім чынам мы д'ябла мусім перамагаць, дзякуючы, канешне ж, Божай моцы. Вось, і бачым, што гэта магчыма. Я бы сёння звярнуў на гэтых 3 спакусы д'ябла у сённяшнім Євангелії і паглядзеў, як бы перанёс бы на нашае жыццё і убачыў, што сапраўды ёсць шмат з чым працаваць, ёсць шмат чым змагацца. Вось, і Бог нам паказвае этот правільны шлях, якім чынам вось у гэтых спакусах нам дзейнічаць. І першая спакуса – гэта спакуса хлебам. Вядома, што не толькі кажам пра ежу ў нашым жыцці, пра нейкую такую прывязанасць, пра этот цяжкі грэх, як абжорства, да, гэтай ежы. Ось, але кажам у такім агульным значэнні, што гэты свет ёсць так званы матэрыялізаваны. Неверуючыя людзі, але таксама і можам сказаць пра хрысціянаў, прывязаныя да гэтага свету, заробкі, грошы, рэчы розныя, маёмасць, усё, што маем. На жаль, гэта часта валодае чалавекам, і чалавек да гэтага ўсяго прывязаны. Ну і вядома, гэта ёсць спакуса д'ябла, который ён можа маніпуляваць падчас Великага поста. Табе трэба працаваць, ось, табе няма часу на Бога, табе трэба зарабляць, ось, у цябе там много спраў, ось, усё гэта нас адрываецца ад Бога.
І тут бы поставілі такое бы простае пытанне, на якое варта адказаць падчас гэтага вялікага паста. Колькі часу я прысвячаю, напрыклад, у дзень Богу, і колькі часу я прысвячаю гэтаму свету. Так суаднесці. Ну і, напэўна, кожны з нас можа здзівіцца, што як мала часу мы можам Богу прысвяціць, як жа шмат мы прысвячаем часу гэтаму свету. І вось, ведаеце, каб перамагаць тую спакусу д'ябла, гэтай прывязанасці да гэтага свету матэрыяльнага, мы павінны адкрыць сэнс нашага жыцця падчас гэтага вялікага паста, убачыць, дзеля чаго я жыву ў гэтым свеце. Дзеля гэтага матэрыяльнага свету, дзеля чагосьці іншага. Ну і спадзяюся, што адказ мы знойдзем у тым, што сэнс нашага жыцця гэта, канешне ж, Божае валадарства, да якога мы ўсе з вамі імкнемся. І поэтому сёння Езус вось у этой спакусе хоча паказаць кожнаму з нас, што найважнейшым момантам нашага жыцця гэта ёсць, канешне ж, Пан Бог. То есть Божае валадарства, да якога мы імкнемся. Вось, ну, вядома, што мы не адкідваем рэчаў матэрыяльных, бо мы жывём у свеце, але мы не павінны зрабіць так і жыць так, каб гэты свет панаваў намі. Вось, мы павінны жыць у гэтым свеце, але жыць сэрцам, думкамі і намерамі, што мы знаходзімся ў Божым валадарстве. Поэтому вось это першае спакушэнне, праз якое д'ябал спакушаець нас, это, канешне ж, свет матэрыяльны. Другая рэч, на которую звяртаем сёння ўвагу, другая спакуса, так званая спакуса Бога, альбо выпрабоўванне Бога. Ёсць такі грэх супраць Духа Святога, грэх празмернага спадзявання на Божую міласэрнасць. Іншымі словамі можна сказаць, што я гатовы ўсё скласці на плечы Божыя, вось, ну, а сам пальцам не паварухну. Бачым, што д'ябал тоже Бога выпрабоўваць і кажуць, вось, ты ўсемагутны, вось, анёлы цябе там выратаваюць, ты не заб'ешся, да. Вось это такое ёсць спадзяванне, спакушэнне Бога менавіта ў гэтым, выпрабоўванне Бога, што Бог можа. І так часта ёсць, што мы Бога выпрабоўваем. Хацелася, каб падчас гэтага вялікага паста мы тоже над гэтым задумываліся. Сколькі раз я споведь святую адкладываю, сколькі раз бывае так, што ў вялікім пасце я пастанову беру ў самы астатні час. Часамі так чую нават такое меркаванне ад людзей, ну, которые рэдка ходзяць да касцёла, я пытаюсь, чаму не ходзіце ў касцёл, чаму не спавядаецеся, не моліцеся. Яны кажуць, ну, там за мяне мама памоліцца, там бабуля пабожная, яна там моліцца, яна гэта робіць, дасць. Такое адкладанне. І мы пачынаем Бога такім чынам выпрабоўваць. Як стаім духоўна на месцы, як нічога ў жыцці духоўным не робім, то ёсць выпрабоўванне Бога. Да. Поэтому хотелось, каб мы наадварот Бога не выпрабоўвалі, але бліжэй да яго ішлі. Так, я сказаў, чтоб не ускладывалі ўсё на плечы Божыя, да, Бог усё зробіць у маім жыцці, мне нічога не трэба рабіць. Не, наадварот. Я стараюся супрацоўнічаць з Божай ласкай, стараюся прыкладаць усе намаганні, каб толькі Бога не выпрабоўваць. Да, каб старацца заўсёды быць у той ласкі, рэгулярныя споведзі, малітвы. Вось усё тое, што паказвае, што я, Пане Божа, хачу быць блізка цябе. Поэтому д'ябал вось тоже будзе карыстацца тым спакушэннем. І будзе табе казаць, Бог цябе ўсё прабачыць, Бог міласэрны. Да. Пазней паспавядаешся, в астатні час паспавядаешся, перад самай Пасхай паспавядаешся. Не, мой дарагі, так гэта не працуе. Мусім прыкладаць усе намаганні ў нашым навяртанні. Ну і трэцяя спакуса, на которую сёння мы звяртаем увагу ў сённяшнім Евангелі, гэта спакуса, так скажем, уладай. Вось сатана кажуць, тоже это неяк смешна гучыць, але так вось яго спакушаюць, пакланіся мне і табе ўсё аддам. Ну і тут мы звяртаем увагу на так званы грэх эгацэнтрызму ў нашым жыцці, я ў цэнтры, усё для мяне. Это по-рознаму выяўляецца, мы не толькі кажам пра так званы эгоізм наш, але мы павінны тоже паглядзець, што, на жаль, так часта становіцца, што нават, ну, і ў сямейным жыцці я ў цэнтры. Все для мяне ўсё павінны,
Наприклад, коли я жонка, то все, муж для мяне павінен, дзеці для мяне ўсё павінны. Як часто так бацькі нават кажуць, вось, я ж тебе гадавала, я ж тебе расціла, ну цяпер давай, ты мне павінен. Так это смешна гучыць, хоць, канешне, ведаем, што ёсць прыказанне 4: шануй бацьку і маці сваю, але это трошкі іншае. Вось, этот эгоцэнтрызм працуюць у нашым жыцці на 100%. Мы ў цэнтры, вось, нас не могуць ніхто пакрыўдзіць, да, благослова нам ніхто не можа сказаць, як толькі нам скажуць, мы зразу ж такі ўспрынимаем. Это ўсё так працуецца, да? Наш эгоцэнтрызм. Шмат на што тут можам звяртаць увагу. Вось. І д'ябал тоже прыходзіць з этой спакусай, як бы так нас спакушаючы. Ты самы важны, да? Ўсё для цябе. Вось, не звяртай увагу на іншых, да? І мы мусім тут дайці да таго, што наш эгоцэнтрызм павінен замяніць хрыстацэнтрызм. Христос павінен быць у цэнтры нашага жыцця духоўнага. Сапраўды ты мусіш гэта адкрыць падчас Вялікага паста і, ну, напэўна, задацца тым пытаннем, якім, спадзяюся, не адзін раз ужо задаваліся. Ці сапраўды Езус ёсць у цэнтры майго жыцця духоўнага? Ці ён з'яўляецца маім валадаром майго жыцця? Поэтому вось гэтае трэцяе спакушэнне сатаны, ён хочуць нас у цэнтр паставіць. Так не павінна адбывацца. Христос павінен быць у цэнтры нашага жыцця. Мои дарагія, мы распачалі Вялікі пост. Я ўсім жадаю годна перажыць этот Вялікі пост. Ну і хацелася, каб мы падыходзілі да гэтага таксама, ну, з такой адказнасцю, з такім разуменнем таго, што мы хочам навяртання, але таксама будзе ўключацца сатана і д'ябал і будзе рабіць усё, каб толькі мы годна гэта не перажылі. Калі мы будзем Божай ласцы, калі мы будзем гарнуцца да Христа, калі ён сапраўды будзе ў нашым цэнтры нашага жыцця, то, напэўна, ўсе гэтыя спакусы будзем годна, дзякуючы Божай моцы, перамагаць. Гэтага вам і жадаю. Дзякуй за ўвагу. Можна ставіць падабайкі пад гэтым відэо, а таксама дзяліцца з іншымі, ну і дзяліцца сваім меркаваннем у каментарах. Хвала Христу! Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община «Мужчины Святого Иосифа» хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!